Спеў вялікі спачування, кланяемся тром каштоўнасцям і Будду міласэрнаму, што ўніз зірнуў, прабуджанаму найвялікшаму з істот, найлітасцівейшаму. Ом, кланяемся гэтым спевам мудраму, які нас вызваліў ад страху. Авалакітэшвару, Бадхісатву сіняшыяму, спявайма шчырую дхарані, найлепшую для ўсіх нагодаў. Яна пасуе для ўсіх істотаў і ачышчае ўсім нам шляхі быцця. Ом, спадару зыркасці, які пераўзыходзіць гэты свет, прыйдзі, вялікі Бадхісатва, з вышыні, з вышыняў на покліч мой. Прыйдзі, прыйдзі, збавіцель, збаўца наш, вялікі абаронца, неадужаны, пачуй, пачуй дхарані спачування і з'явіся ў незаплямленым зіхценні, непарушнае даў абяцанне распусціць атруты ўсе, абясшкодзіць усё шкоднае, пазбаў нас ад атруты, не марудзь, хутчэй, хутчэй, прашу, хутчэй, не забывай пра просьбу. Шпарка, шпарка, спрытна, спрытна, порстка, порстка, моцна, моцна, прасвятлі, прасвятлі, дай усім нам прасвятленне, у сваёй спагадзе перад мной з'явіся. Цябе вітаем, магутны, вітаем, цябе, магутны, вітаем, той мудрасці гаспадара вітаем, сіняшыяга вітаем, волата з тварам дзікага сілка вітаем, і львіна тварага вітаем, скураю блакітнай вітаем, святым попелам нацёртага вітаем, моцнага спагадлівага вітаем, булаву, які ў руцэ сціскае, і хто дыск трымае, вітаем, таго, хто мае лотас у руцэ, вітаем спевамі і тры каштоўнасці, і зноў цябе, Авалокітэшвара. Вітаем.